Хто там? Вітаю. Як ваші справи? Калі ви до сусіда, то яго няма. Ці ви з доставки? Не, мы с Трансильвании. И мы хотели бы поговорить с вами про Дракулу. Адкуль вы? Вы что, сказали Дракула? Так. Ці не знойдзецца у вас хвілінка. Я брат Тэо, а гэта сястра Кэти. Вы калі-небудзь задумваліся пра вечнае жыццё? Вы вампіры. Такая формулёўка некорректная. Мы ж з вами не ў сярэднявеччы живем. Официально мы – правильная и справедливая кровосмоковая организация. А, прабачце, я не ведаў. Значыць, вы правільныя крывасмокі? Правильная и справедливая кровосмоковая организация. Што? Якія там крывасмокі? Прасцей будзе называць на спіска. У нас и литература, ё. Возьмите, коли ласка, тут и все растлумачено. Не думаю, што вампіры па домах ходзяць. Ой, прабачце, я хацеў сказаць піска. А як яшчэ нам рады папаўняць? Ну, напрыклад, людзей кусаць. На жаль, існуе даволі шмат ілжывай і крывадушнай інфармацыі пра нашу піску. Менавіта таму мы лічым патрэбным тлумачыць людзям, хто мы ёсць і якім чынам можна прыйсці да Дракулы. Можа, вам цікава дазнацца пра плюсы вечнага жыцця? Так, вядома. Можна нам зайсці? Пераклаў і агучыў вожык і хтосьці яшчэ.